Вітаю спадарства ў нядзельнай студыі Белсат, дзе гаворым не толькі пра Чарнобыль, моўная дыскусія паміж Алесем Бяляцкім і Александром Фядутам, крах нафтаперапрацоўчых заводаў у Расіі, а таксама, чаму не ўсе паставіліся з разуменнем да рашэння Лявона Вольскага не граць разам з расійскімі музыкамі на адной сцэне. З вами Віталь Бабін, запрашаю ў жывы эфір. Пачынаем выданне з памятных мерапрыемстваў, прысвечаных чарнобыльскай катастрофе. З намі на сувязі з Вільні Глафіра Жук, якая павядзе спадарству усе падрабязнасці. Глафіра, добрый вечар, калі ласка, табе слова. Вітаю, Віталь. Мерапрыемствы, прысвечаныя 40-м угодкам чарнобыльскай катастрофы ў Вільні, праходзілі на працягу апошняга тыдня. Сёння ж адбылася ўрачыстая цырымонія ўскладання кветак да помніка маці Чарнобылю у памяць аб ахвярах і ліквідатарах. У ёй удзельнічалі дыпламаты, грамадскія актывісты, праваабаронцы, у тым ліку Алесь Бяляцкі і прадстаўнікі офісу Святланы Ціханаўскай. Я думаю, што Чарнобыль, ён шмат у чым сапраўды, ён зрабіў такі выбух усяго савецкага звязу. Зразумела, гэта была і афганская вайна, і я думаю, што і Чарнобыль это такім стаў момантам, пасля якога савецкі звяз не мог доўга існаваць. На ўрачыстай цырымоніі прысутнічалі каля 15 дыпламатаў. Сярод іх прадстаўнікі Вялікай Брытаніі, ЗША, Літвы, Чэхіі, Эстоніі і іншых краінаў. Эстонцаў накіравалі, каб дапамагчы людзям у Чарнобылі для ліквідацыі наступстваў. І мы вельмі добра ведаем, што сёння значыць ядравая бяспека для людзей. Адразу пасля гэтага стартаваў велапрабег і забег, прысвечаны памяці ліквідатараў і наступстваў аварыі. На жаль, удзельнікаў сабралася нешмат. 6 чалавек на чале з дарадцам Святланы Ціханаўскай, Дзянісам Кучынскім. Яны рушылі ад помніка маці Чарнобылю і пераадолелі маршрут 3,5 кіламетры да плошчы Вінцеса-Кудзіркі. Беглася добра, з улікам таго, што мы зранку ў Вільні чакалі снег, але не было снегу, а было сонейка. Беглася ўвогуле супер. На плошчы Кудзіркі прайшоў мітынг пад лозунгам за незалежную без'ядравую Беларусь. Ён пачаўся з хвіліны маўчання ў памяць пра ахвяраў Чарнобылю. На акцыі з прамовамі выступілі дэпутат Сейму Літвы Томас Таміліна, прадстаўніца Рады БНР Паліна Прэсмакова, дараца Святланы Ціханаўскай Зміцер Кучук і былы міністр экалогіі Літвы Кястуціс Навіцкас. Папярэдні рэжым разлічваў, што маўчанне будзе маналітным і людзі нічога не дазнаюцца. Але важна ведаць, што на другім баку свету ёсць свабода слова і жывуць свабодныя народы, і маўчанне не можа трываць доўга. Увечары ў Вільні пройдзе тэатральнае чытанне маналогаў з кнігі «Чарнобыльская малітва» Святланы Алексіевіч. Заўтра тэрмаядравы стендап і онлайн-лекцыя «Чарнобыль. Ядравая катастрофа 40 гадоў таму». Студыя. Глафіра Жук з Вільні была наўпрост з намі на відэазлучэнні. Дзякуй вялікі, Глафіра, за гэтыя падрабязнасці. Цяпер пераносімся ў Варшаву, польскую сталіцу, дзе працуе наш калега Руслан Ігнатовіч, дзе таксама праходзілі памятныя мерапрыемствы. Руслан, добрый вечар. Усім добрый вечар. У Варшаве літаральна 2 гадзіны таму завяршылася мемарыяльнае шэсце «Чарнобыльскі шлях». Маршрут сімвалічна прайшоў праз увесь цэнтр польскай сталіцы, ад помніка астраному Мікалаю Каперніку да помніка адкрывацельніцы радыеактыўнасці Марыі Складоўскай-Кюры. Сёння гэтая сумная дата змагла аб'яднаць нават тых, хто ў звычайныя дні застаецца апанентамі ўнутры дэмакратычнага руху. У адной калоніі ішлі прадстаўнікі розных палітычных сілаў ад офісу Святланы Ціханаўскай да руху Зянона Пазняка «Вольная Беларусь». Мы паспрабавалі ў аргкамітэт уключыць вельмі розныя ініцыятывы. Вялікую частку зрабіла грамадзянская супольнасць, зялёная сетка, асабліва ў Вільні. Яны зрабілі візуалы, майкі, плакаты, постэры і далучыліся палітыкі. Вось тут у Варшаве, таксама ў Беластоку, разам з грамадскай супольнасцю будуць акцыі.
нам трэба як можна больш акцыяў, мерапрыемстваў кампаніям рабіць супольна, таму што паасобку мы не будзем заўважныя. І толькі каля разам мы можам звярнуць увагу на сябе. Сёння на мітынгу казалі не толькі пра мінулае, але і пра вельмі трывожную сучаснасць. Выступоўцы, сярод якіх быў і Павел Латушка, падкрэслівалі, рэжым Лукашэнкі зноў ставіць краіну пад удар. Размяшчэнне расійскай ядравай зброі на нашай тэрыторыі ператварае кожнага беларуса ў мішень. Трывожным сігналам сталі навіны з Францыі, дзе на вайсковых вучэннях збіраюцца адпрацоўваць імітацыю ядравых ударах па аб'ектах у Беларусі, як па тэрыторыі агрэсара і саюзніка Москвы. Лукашенко змяніў канстытуцыю. Ён увёз ядерную зброю на тэрыторыю Беларусі. Сёння абмяркоўваецца пытанне правядзення вучэнняў аб нанесенні імітацыйных удараў ядерных па тэрыторыі Беларусі. Вінаваты ў гэтым Лукашенко, бо ён стварыў зараз пагрозу для нас. Ніколі НАТО не праводзіла падобных вучэнняў, але Лукашенко падтрымлівае агрэсію супраць Украіны, падтрымлівае гібридную агрэсію супраць Еўропы. Зараз ідзе размова аб магчымым нападзе на адну з краінаў еўрапейскага звязу. Адказнасць за гэта нясе Лукашенко. І таму павялічваецца пагроза для нас усіх. Тэма мірнага атаму таксама была адной з цэнтральных. Актывісты чарговы раз выступілі супраць Астравецкай АЭС, называючы яе запальнай сумесю палітычных амбіцыяў Расіі, Лукашэнкі і тэхналагічнай небяспекі. Я лічу, гэта на сённяшні дзень пытанне закрытае для Беларусі, для беларусаў. Пакуль і Чарнобыль, і Фукусіма яны паказалі, што атам не можа быць мірны. Таму я лічу, што гэтае пытанне патрабуе даволі глыбокага перагляду і аналізу, перш за ўсё з боку спецыялістаў. Гэта не справа палітыкаў. У Варшаве беларусы ў гэты дзень прыйшлі падтрымаць палякі, украінцы і нават чачэнцы ў выгнанні, прадстаўнікі незалежнай Ічкерыі, бо чарнобыльская бяда не мае межаў. Адзін з арганізатараў шэсця, Вячаслаў Сіўчык, які стаяў яшчэ ля вытоку першага шляху, адзначыў, што Расія, як правапрыемніца СССР, павінна несці адказнасць за тое, што здарылася 40 гадоў таму. Я хотел бы нагадать, что белорусы не могут быть сейчас ахвярами. Никто не заплатил нам ни за первую империалистичную войну, ни за другую сусветную войну. Хотя ахвяры, які понес белорусский народ, они были просто жахливые. Я еще, когда приходил на працу в геологии, была анкета, ці проживал я на оккупованной территории. Вот такая подяка была нашему героичному белорусскому народу. И натурально Москва виновата. И рано ці поздно Москва вымушена будет заплатить белорусскому народу. Нагадаю, што пасля аварыі 23% нашай тэрыторыі былі забруджаны 137 ізатопам цэзію. Кожны пяты беларус адчуў на сябе наступствы радыяцыі. У Беларусі практычна ў кожнай сям'і ёсць людзі, якія сутыкнуліся з анкалогіяй. Менавіта ад раку памерлі абодва мае дзядулі, адзін з якіх, будучы геолагам, усё лета 1986 года працаваў на самым поўдні Гомельскай вобласці. З імі ў экспедыцыі праводзілі інструктажы, выдалі дазіметры, але гэтыя людзі ніколі не лішыліся пацярпелымі ад аварыі на ЧАЭС. Пры гэтым сотні вёсак назаўжды зніклі з мапы. У Беларусі я по великому рахунку нарадзілася, ўсё жыццё пражыла на тэрыторыі, якая была забруджана. І менавіта я ведаю, як гэта ўсё адражаецца на людзях. Людзі паміраюць у першую чаргу ад таго, што не ведаюць. Не ведаюць, як можна сябе бараніць. Не ведаюць, у вёсках мы да гэтых пор не ведаем, дзе можна саджаць бульбу, а дзе нельга. Таму што да гэтых пор у беларускіх вёсках на тэрыторыях, якія забруджаны, не праводзіцца даследаванне. Не кажуць, дзе ёсць рэдакцыйныя плямы, а дзе няма. І людзі да гэтых пор гінуць. Сёння, ідучы па вуліцах Варшавы ад помніка Каперніка да помніка Кюры, удзельнікі акцыі нагадалі свету, што кошт дзяржаўных рашэнняў і замоўчвання – гэта жыцці мільёнаў людзей. І пакуль людзі кажуць пра гэта, трагедыя не будзе забытая. Руслан Ігнатовіч, Александр Баразенко, Варшава, Польша, Белсад. Руслан, дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Спадарства наўпрост з Варшавы і з Вільні былі нашыя журналісты, якія асвятлялі памятныя мерапрыемствы, прысвечаныя 40-й гадавіне з дня трагедыі на Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі.
Да гэтай тэмы яшчэ вернемся цягам нашага эфіру, а пакуль тэма вельмі важная, якую абмяркоўвалі цягам гэтага тыдня, апошнія пару тыдняў акурат у сацыяльных сетках ізноў спрачаюцца пра мову беларускай культуры і пра добрых расеяцаў завочны дыспут экс-палітвязняў Алеся Бяляцкага і Александра Фядуты. Міні-скандал вакол Лявона Вольскага на адной сцэне з расійскімі музыкамі і кантраверсійны берлінскі кніжны кірмаш расійскамоўнай літаратуры. Што адбываецца, як гэта ўплывае на рэальныя культурніцкія працэсы, разбіралася Марыя Сусой. Паводле беларускага пэну за мяжою працуюць каля 30 беларускіх выдавецтваў. Прывалююць у іх партфоліа кнігі па-беларуску, але хапае і па-расейску. Днямі ж вакол апошніх разгарэлася дыскусія, якая пачалася з пытання на сустрэчы з нобелеўскім лаўрэатам Алесем Бяляцкім. Кіраўнік выдавецтва «Камунікат» Яраслаў Іванюк запытаўся, працягваць яму друкаваць кнігі толькі па-беларуску, ці варта звяртацца і да расейскамоўных. І адказ былога палітвязня да кіраўніка праваабарончага цэнтру «Вясна» быў бескампрамісны. Калі мы хочам захавацца народам на бліжэйшыя 200 гадоў, мы павінны выкарыстоўваць беларускую мову, таму што без мовы мы размыемся. Нас проста расцягнуць на кускі. Гэта зразумелая сітуацыя. Таму абсалютна правільна. Трэба выдаваць кнігі на беларускай мове. Па-расейску кнігі трэба выдаваць у Расеі. Вось там трэба выдаваць беларускіх пісьменнікаў па-расейску. На выказванне адразу ж адрэагаваў другі знаны экс-палітвязень, паліттэхнолаг і літаратуразнаўца Александр Фядута. Ён акурат з тых, хто піша кнігі па-расейску. Я знайду выдаўца ў шмат якіх краінах, у тым ліку на расейскай мове. Гэта не пытанне. Пытанне ў тым, ці магу я выдавацца ў беларускіх выдавецтвах па-за межамі Беларусі, бо ў сучаснай Беларусі не надрукуюць ні Бяляцкага, ні Фядуту. І тут пытанне не ў мове. Кіраўніца культурніцкай і медыаарганізацыі «Годна» Аліна Герашченка мяркуе, што канцэнтравацца трэба не на крытыцы людзей за мову, а на падтрыманні тых, хто стварае па-беларуску. Выдае там хтосьці кнігу, там той же Саша Філіпенка, выходзіў уже пераклад кнігі на беларускую мову. І вельмі добра, наколькі я чула яго, даволі добра яна прадавалася. І вот гэта варта падтрымліваць. І я думаю, што мы самі тады будзем ствараць запыт, і адпаведна тыя, хто ствараюць культуру, яны будуць гэты запыт улічваць і перакладаць на беларускую мову. Яшчэ адзін літаратурны дыспут вакол берлінскага кніжнага кірмашу расійскамоўнай літаратуры «Бебель-плац». На імпрэзу і яе беларускіх удзельнікаў звярнуў увагу пісьменнік Коля Суліма. Ён мяркуе, што «Бебель-плац» нармалізуе існаванне агрэсіўнай расійскай дзяржавы, што даказваюць нават фармулёўкі на сайце. Напрыклад, страшная вайна ва ўкраіне бяскарна працягваецца, і ані згадкі, хто яе пачаў. Затое на гэтай жа старонцы 3 разы згадана рускамоўны і раз Расея. Навошта? А каб чытач ні на секунду не забыўся, што насамрэч хвалюе кірмаш «Бебель-плац», а менавіта падтрымка і абарона рускай культуры, закалыхванне еўрапейскай публікі. У той час, як украінскую культуру знішчаюць пры дапамозе кіраваных бомбаў, ракет і дронаў. Адчуйце розніцу. Днямі ж Лявон Вольскі адмяніў свой планаваны выступ на летнім варшаўскім фестывалі «Out Loud». Ён меўся пець на адной сцэне з Би-2, Noise MC, Манетачкай, Макарэвічам і Грабеншчыковым, музыкамі з выразнай антываеннай пазіцыяй. Так супала, што 12 чэрвеня, то бок у час нашага меркаванага выступу, людзі, якія вызнаюць іншыя, адрозныя ад нашых каштоўнасцей, будуць святкаваць так званы Дзень Расеі. Выступ Вольскі ў гэты дзень можа быць няслушна зразуметы і нават выкарыстаны варожымі сіламі ў іхных дэструктыўных інтарэсах. У праграме фэсту цяпер заяўленыя 2 беларускія гурты «Дай дарогу» і «Джей Морс», а ў каментарах пад заяваю Вольскага рэзкі кантраст меркаванняў ад павагі і падтрымання да шкадавання і расчаравання. Як мяркуе Аліна Герашченка, усе гэтыя дыскусіі ў выніку пра дэкаланізацыю і абарону беларускай суб'ектнасці. Задаваць сабе пытанне, калі мы ўдзельнічаем альбо выдаемся той мовай, якой мы выдаемся, ці ўдзельнічаем нейкай там пляцоўцы, ці дапамагае гэта нам быць бачнымі як асобная культура, як беларуская культура, як асобнае грамадства. Ці гэта вводзіць нас в тую ж расейскую рамку, дзе беларуская становіцца часткай всего рускаязычнага.
У Беларусі тым часам прапагандыст Григорый Азаронак задаўся пытаннем, ці патрэбная беларуская мова тым, хто размаўляе па-расейску. Адзін з удзельнікаў ток-шоу прапанаваў зрабіць заняткі беларускай мовы факультатыўнымі, а іх і так усяго ад 1 до 3 на тыдзень. Прадстаўнік жа Мінабароны заявіў, што да 50% новабранцаў хочуць прымаць прысягу па-беларуску. У фінальным апытанні 69% залы падтрымалі тых, хто адстойваў неабходнасць беларускай мовы. Азаронак же застался собой. Самое главное, чтобы наша молодежь, наши дети знали родные белорусскую мову и родной русский язык. І вяртаючыся да кніг, летась 7 дзяржаўных выдавецтваў, падпарадкаваных Мінінформу, выдалі 149 кніжак па-беларуску, ці палову ад усіх надрукаваных, піша Белта. Але гэты факт суіснуе сёлетнюю справу кнігароў. Тады затрымалі 10 асобаў. Выдавец Зміцер Колас дасюль за кратамі, а 4 незалежныя выдавецтвы прызнаныя экстрэмісцкімі фармаваннямі. Марыя Сысой, Белсат. В нашу студию завітала Тетяна Нядба і страшня беларускага пэну. Добрый вечер, Тетяна. Добрый вечер. Написала ты вось акурат, калі гэтая дыскусія разгарэлася ў Фейсбуку, што лічыш кнігі расейскамоўных беларускіх аўтараў часткай беларускай літаратуры, а вот калі б я альбо ты пачалі б пісаць па-польску, нават, ну там, скажем, пра Беларусь, ці былі б мы таксама ў гэтым сэнсе беларускімі літаратарамі, так? Ну, безумоўна, па-першае, калі б мы сябе так ідэнтыфікавалі самі, што немалаважна ў кантэксце гэтай дыскусіі, але таксама шмат залежыць ад нашага кантэкста, у якім кантэксце мы пісалі бы гэтыя кнігі. Я хочу нагадаць, што у нас ёсць ужо такі нават перыяд, які называецца шматмоўная літаратура Беларусі, і там ёсць і кнігі напісаныя і на польскай мове, і на лаціне, і у пачатку 20-го стагоддзя вялікі кавалак літаратуры пісаўся таксама на ідыш. Усё гэта ў пэўным сэнсе частка нашай літаратуры, хаця тут я хочу сказаць, што гэта не азначае перацягванне коўдры на наш бок, так як бы выключна. Мы не робім гэта толькі часткай толькі нашай літаратуры. На мой погляд, у сённяшняй сітуацыі наогул вельмі рэдка, калі можна казаць пра выключную прыналежнасць да аднаго кантэксту, хутчэй можна казаць пра прыналежнасць да некалькіх кантэкстаў. Але калі вось мы звернемся да, уласна, гэтай дыскусіі завочнай паміж Алесем Бяляцкім і Александром Федутам, ці ўвогуле тут ёсць нейкі прадмет дыскусіі? Бо чамусьці, ну, ось, усіх, як бы гэтае пытанне вельмі моцна закранула. Так? Ну, глядзіце, тут, напэўна, ёсць гэтае пытанне, якое непазбежна выклікае вялікую колькасць эмоцый, бо некаторыя людзі могуць адчуваць сябе выключанымі. Пры гэтым, што натуральна, і гэта менавіта выклікае эмоцыі, на мой погляд. Таксама у гэтай гісторыі канкрэтнай з Александром Федутам і Алесем Бяляцкім, заўважце, была скажоная першапачатковая цытата Алеся Бяляцкага, якая выклікала такі рэзананс. Потым, калі Ярослаў Іванюк удакладніў гэты адказ Алеся Бяляцкага, ужо градус эмоцый спаў. Ну і само пытанне, безумоўна, калі ёсць недахоп рэсурсаў, а ён ёсць, чаго ж тут хаваць, то, канешне, кожнаму хочацца знайсці для сябе гэты кавалак увагі, а у нас, але для літаратараў, як для любых творцаў, гэтая увага, яна бесцэнная, яна частка творчасці, яно тое, што натхняе, і тое, што інспіруе, і тое, што дапамагае працягваць ствараць штосьці, гэтая увага чытача. Вось жа ў нас у сітуацыі, калі мы адцятыя ад як бы адрэзаныя ад чытача, адрэзаныя ад сваёй аўдыторыі, мы гэтай увагі не маем, і гэта заўсёды хваравітая, вось гэта пошукі гэтай увагі, хваравітыя пошукі свайго чытача і месца пад сонцам. Ёсць яшчэ таксама меркаванне пра тое, што кнігі, нават беларускіх аўтараў, напісаныя па-расейску, яны больш даступныя для чытача. Ці гэта так? Безумоўна, у сюжэце мы ўжо чулі пра тое, як шмат у двукосці, наадварот, вельмі мала вывучаецца беларуская мова ў школах. І чаго тут зноў жа хаваць, што ладная частка беларусаў са складанасцямі чытае па-беларуску. Гэта ўсё вынік, безумоўна, той недастатковай адукацыі, которую мы сёння маем на беларускай мове ў школе. І, нагадаю, у нас няма ніводнай вышэйшай навучальнай установы на беларускай мове, што таксама ўплывае на валоданне насельніцтвам, валоданне людзьмі, беларусамі беларускай мовай. І шмат хто з беларусаў можа абраць для чытання кнігу па-руску, а не па-беларуску толькі
таму што будзе прасцей яе чытаць. Вяртаючыся да маіх студэнцкіх гадоў, у нас была нават такая практыка на факультэце журналістыкі, што выкладчыкі, якія выкладалі свае дысцыпліны па-беларуску, мелі падвышаны нейкі аванс, дадатак неяк, калі можна казаць, да заробку. Таму нават там вышэйшую матэматыку, частку такіх агульных дысцыплінаў выкладалася па-беларуску, з чым можна сказаць, што мне пашанцавала. Калі мы кажам пра гэтае дыскусійнае пытанне, яно зачапіла нават прапагандыста Азаронка, выйшла ток-шоу таксама на дзяржаўным тэлебачанні, дзе задаваліся гэтым пытаннем, і паставілі пытанне ўвогуле так: ці патрэбна расійскамоўным беларусам беларуская мова. Ну, мне падаецца, што это глупае абсалютна пытанне апрыёры па змоўчванню, бо беларуская мова сапраўды, па-першае, яна з'яўляецца адной з дзяржаўных моў, па-другое, яна сапраўды з'яўляецца у параўнанні з расейскай у вельмі цяжкім такім становішчы, пра што вось мы кажам. Ну, на мой погляд, беларуская мова крытычна неабходная ўсім беларусам, усёй беларускай нацыі, незалежна ад таго, на якой мове размаўляюць беларусы ў побыце. Бо гэта і пытанне захавання нацыянальнай ідэнтычнасці, нацыянальнай памяці, гэта пытанне супраціву русіфікацыі, гэта пытанне ўвогуле таго, што беларуская літаратура або іначай прастора беларускай мовы, беларуская літаратура на беларускай мове, гэта прастора свабоды, гэта прастора вось гэтай нязгоды з дыктатурай, нязгоды з гвалтам, гэта прасторы свабоды думкі. І гэта тое, што дае беларускамоўная літаратура нам, як нацыі, незалежна ад таго, на якой мове мы размаўляем у побыце. Беларускі аўтар, паэт і перакладчык Андрэй Хаданович далучаецца да нашага эфіру. Спадар Андрэю, добрый вечар. Дзякуй, што далучыліся да нашага эфіру. Да вас пытанне як да літаратара і як да перакладчыка. Вось гэтае дыскусійнае пытанне, ці беларускія выдавецтвы маюць выдаваць кніжкі выключна на беларускай мове. Ваше меркаванне? Маё меркаванне, што ніхто нічога не абавязаны, але разам з тым ніхто не адмяняў у чалавека сумлення. Мне здаецца, што нашыя выдаўцы з аднаго боку як бы бізнесмены, а з другого боку гэта людзі з абвостраным, як ва ўсіх нас, адчуваннем справядлівасці. Зразумела, што стагоддзі і дзесяцігоддзі на нашай памяці беларуская мова гэта тое, з чым чыніцца несправядлівасць, то маргіналізуецца, то выпихваецца кудысьці ў самы далёкі кут на ўзроўні этнаграфічнага музея. І, ў прынцыпе, нармальны чалавек інстынктыўна ў гэтай сітуацыі падтрымлівае беларускае, як я, скажем, выпускнік расійскага філфаку, зрэагаваў на выбары неканстытуцыйнага, несправядлівага рэферэндума тым, што перайшоў на беларускую мову, незалежна ад таго, што мне ў першы момант было менш комфортна, бо думаў я не толькі пра зону комфорта, а пра тое, што калі кожны з нас не абароніць, не падтрымае, то і ніхто не абароніць, не падтрымае. У гэтым сэнсе рускую мову ёсць каму і дзе бараніць. Часам гэта робіцца аж празмерна ваяўніча. Часам захопніцкія войны адбываюцца з гэтай нагоды фармальнай як бы абароны нейкіх інтарэсаў рускамоўнага насельніцтва. Мы зараз апынуліся падзеленыя, раскіданыя па свеце. Беларуская мова, яна бароніць нейкую нашу еднасць. Яна стварае, калі не дом, то тое, пра што казаў Караткевіч, той дом, тое неба, тая ідэальная Беларусь, якую мы носім з сабою. В этом сэнсе, як толькі прыбраць гэты фактор беларускай мовы, нам прасцей расцерушыцца па свеце, прыпадобніцца да палякаў, да расейцаў, да украінцаў, да каго заўгодна і не быць сабой. З іншага боку, памятаем пра іншы полюс. Мова – гэта сродак выражэння чалавечай думкі. Гэта спосаб выразіць сваё светабачанне. І, канечне, для мяне перадусім пра што чалавек думае і як ён бачыць свет.
Таму калі гэтае светабачанне, гэтыя прынцыпы, гэтая пазіцыя выразна беларуская, то часам мне руская мова ў выражэнні гэтага не замінае ці амаль не замінае. Спадар Андрэю, а вось калі кажам пра удзел, напрыклад, беларускіх аўтараў у расійскамоўных кніжных выставах тыпу «Бебель-плац», таксама вось прагучала меркаванне ў нашым сюжэце пра гэта, ці гэта не зашквар? І адразу ж пытанне пра удзел, не удзел вось Лявона Вольскага у канцэрце 12 чэрвеня у фестывалі музычным, які мае адбыцца ў Варшаве разам з расійскімі зоркамі. Спявак і ягоны гурт адмовіліся ад гэтага, таму што менавіта на Дзень Расіі перападае вось гэты планаваны выступ. Вам пытанне таксама як да музыкі, як да барду. От як бы вы у гэтым выпадку зрабілі б якое абрашэнне? Я б не пагаджаўся, таму б не давялося б пагаджацца і даваць па тармазах паскокваць з гэтага. Але давайте у апраўданне я, як бы такім людзям, я перафармулюю пытанне. Чаго яны шукаюць? Можа быць, гэтыя людзі, і Лявон Вольскі, і нашыя выдаўцы дзе-небудзь у Берліне, яны шукаюць кантактаў з беларусамі, якія чамусьці не прыходзяць на мерапрыемствы, імпрэзы, якія мы арганізоўваем па-беларуску там, дзе мы ёсць. Можа, гэта плён таго, што людзі прызвычаіліся знаходзіцца ў расійскім інфармацыйным поле. Таму я заходжу ў беларускі фэйсбук і бачу там даслоўна учора нейкія фрагменты з відэа Веры Паласковай. Ніводнага фрагмента з беларускай паэзіі не пабачыў. І гэта беларусы, гэта не расійцы. Мабыць, Лявон Вольскі разлічваў пазнаёміцца з нейкім, прорвацца да нейкіх новых беларускіх слухачоў, якія, як і украінскія, дарэчы, слухачы, безумоўна ходзяць на рускамоўныя імпрэзы ў Варшаве, у Польсцы, у Берліне і так далей. Значыць, мы самі не дапрацоўваем, можа быць, не даарганізавалі чагосьці лепшага, можа быць, не навучыліся плаціць грошы за беларускае і арганізоўваць беларускае, каб нашыя калегі не шукалі, не прыбіваліся кудысьці пад бок да хорошых рускіх. Тацяна, пытанне адносна перакладаў расійскамоўных кніжак. Ведаем, напрыклад, пра тое, што частку раманаў, напрыклад, Віктор Мартынович напісаў па-расейску, потым гэтыя кнігі перакладаліся на беларускую. Тое самае з расійскамоўнай пісьменніцай і нобелеўскай лаўрэаткай у літаратуры Святланай Алексіевіч. Як можна, ў прынцыпе, вось гэту праблему, гэты дыскурс тады вырашаць? Адразу нейкія кніжкі перакладаць на беларускую, калі напісаныя па-расейску? Ці гэта ўсё залежыць ад самога аўтара, ці хоча ён такі пераклад? Ну, да прыкладу, той жа ж Альгерд Бахарэвіч зрабіў выдатны пераклад сваёй жа ж кніжкі «Сабакі Еўропы». На рускую мову. На рускую мову? На рускую мову. Бо ён напісаў все ж таки кнігу «Сабакі Еўропы» на беларускай мове спачатку. Ты іншыя прыклады, якія вы прывялі, гэта прыклады, калі аўтары, пішучы на рускай мове, самі перакладаюць ці з дапамогай кагосьці перакладаюць на беларускую мову гэтыя кнігі. Часам гэта здараецца адразу. І была гучная гісторыя з сланом Сашы Філіпенкі, калі беларускі пераклад выйшаў раней, па-мойму, за рускую версію гэтага твора. Або, як у выпадку з творамі Святланы Алексіевіч, гэтыя пераклады з'яўляюцца запознена ўжо пасля атрымання Нобелеўскай прэміі Святланы Алексіевіч. Тады, калі, можа быць, тут я бы так іранічна пакпіла бы з нас, з беларусаў, калі беларуская супольнасць гатовая была прыняць Нобелеўскую лаўрэатку свае абдымкі. Ну і насамрэч я бы не бачыла ў гэтым вялікай праблемы. Тое, што, бо вы сфармулявалі гэта як праблему, тое, што творы рускамоўных аўтараў перакладаецца на беларускую мову, па-мойму, гэта хорошы знак таго, што беларусы гатовыя чытаць па-беларуску. Некаторыя беларусы абяруць менавіта творы на беларускай мове рускамоўных аўтараў, безумоўна, могучы пры гэтым прачытаць гэтыя творы на мове арыгінала. Ну і гэта знак своеасаблівага прыняцця супольнасцю вось гэтага такой узаемнасці і зацікаўленасці з другога боку аўтараў прысутнічаць на
у беларускай супольнасці, прысутнічаць на беларускай мове. Сапраўды так, вялікі дзякуй за гэтую размову. Яшчэ шмат бы размаўлялі пра нашу літаратуру, заўсёды прыемная тэма. Тацяна Нядбай, старшыня беларускага пэну, і паэт і перакладчык на відэасувязі Андрэй Хаданович. Спадару Андрэй, вялікі дзякуй вам таксама за гэтую размову. Дзякуй. Расія ў агні ў літаральным сэнсе, гараць нафтаперапрацоўчыя прадпрыемствы і ў пераноснымі эканамічная і палітычная мадэлі. На хуткі і страшны канец пры адсутнасці нейкіх зменаў Владзіміру Пуціну пачала намякаць нават блогерка Вікторыя Боня. О праблемах России расскажа Алина Скрабунова. А это летает в небе. Они везде. Головами белые самолетики какие-то летают. Белый попел на фоне черного дыму. Нафтовый дождж у районе Туапсе покрыў масляністымі кроплямі ўсё наваколле. Гэта наступствы пажару на нафтаперапрацоўчым заводзе пасля атакаў узброеных сілаў Украіны. Першы удар по НПЗ быў 16-го, другі 20-го красавіка. При столь обильном горении нефтепродуктов выделяется огромное количество вредных веществ, и они из-за горного ландшафта никуда особо не рассеиваются. Не может не иметь негативного сценария для людей, причем как краткосрочного в виде просто банального ощущения дыма, обострения у астматиков, например, так и долгосрочного, потому что все эти осадки, они выпадают и в воду, и в почву. Праз дзень пасля другого удара ў паветры каля порта зафіксавалі перавышэнне нормы дапушчальнай канцэнтрацыі бензолу, ксілолу і сажы ў 2-3 разы. У сувязі з гэтым улады рэкамендавалі жыхарам зачыніць вокны, абмежаваць перабыванне на вуліцы, а пры неабходнасці выходзіць толькі з марлевай павязкай. Патушыць пажар мясцовыя службы змаглі толькі на 4-й дзень. Акрамя паветра і глебы забрудзілася і мора, што добра бачна і на звычайных, і на спадарожнікавых здымках. Паводле тэлеграм-каналу «Празрачны мір» даўжыня нафтавай плямы ў Чорным моры дасягнула каля 7 кіламетраў, але з цягам часу яна не сышла ў адкрытае мора, а прыбілася да ўзбярэжжа. Если, например, сейчас море будет неспокойно и боновые заграждения не справятся, то, естественно, распространяться площадь заражения будет, площадь разлива будет, естественно, сильно, и мазут будет прибивать к берегу и в более удаленных районах. НПЗ у Туапсе перапрацоўвае каля 12 мільёнаў тонн нафты ў год. Гэта каля 4% агульнарасійскага аб'ёму. Праз гэты порт праходзіла значная частка ўсяго расійскага экспарту. Апрача Туапсе ад украінскіх атак моцна пацярпелі балтыйскія порты, Прыморскі, Усть-Луга. Паводле агенцтва «Центр ценовых индексов», праз удары Украіны па расійскай партовай інфраструктуры аб'ём марскога экспарту нафты з Расіі толькі 6-12 красавіка скараціўся больше, як на 16%. То, что Россия сейчас может меньше экспортировать нефти за счет разрушения экспортных терминалов в портах, это очень важно. Нефтяным компаниям и Кремлю очень обидно и неприятно, что есть факторы, которые ограничивают экспорт нефти. Рэальнай статыстыкі расійскіх эканамічных паказнікаў мы не даведаемся. Паводле шведскай выведкі, ў Крамлі значна заніжаюць дадзеныя пра дэфіцыт бюджэту і інфляцыю. Як заявіл выданню Financial Times кіраўнік вайсковай выведкі і бяспекі Швецыі, летась рэальны дэфіцыт расійскага бюджэту на 2 трыльёны 360 мільярдаў рублёў перавышаў афіцыйныя дадзеныя. Расійская эканоміка можа развівацца толькі паводле аднаго з двух сцэнароў: доўгатэрміновае зніжэнне або шок. У любым выпадку яна рухаецца да фінансавай катастрофы. Як крызіс у расійскай эканоміцы адаб'ецца на Беларусі? Мы запыталіся пра гэта ў эканамісткі Алісы Рыжычэнкі. Паводле яе Расію ў хуткім часе чакае інфляцыя, якая прывядзе да падвышэння стаўкі рэфінансавання. І гэта будзе паўплываць на тое, як і ў якім аб'ёме пакупаюць беларускі экспарт, таму што чым больш стаўка, тым менш даступных грошай для бізнеса. І таму беларускія тавары, грамадзянскія тавары, грамадзянскі экспорт будут покупать меньше, але ВПК, я думаю, что застанется на тым же ўзроўні. 23 красавіка Еўразвяз прыняў 20-й пакет санкцыяў супраць Расіі. Яны накіраваныя на абмежаванне даходаў Расіі ад энергетыкі, гандлю і фінансавых паслугаў, а таксама супраць вайскова-прамысловага комплексу.
Абмежаванне закрануць і беларускія прадпрыемствы. Але паводле экспертаў гэта ні для России, ні для Беларусі вялікага значэння не мае. Это все разговоры. Хорошо, что они разговаривают, слава тебе, Господи. Это хотя бы в значении отношений к России уже, слава Богу. Но результат от этих санкций, он такой, в общем, слабенький. Просто потому, что они слабо их реализуют на практике. Вот в чем беда. Поэтому обращать внимание на эти пакеты, не очень интересно. Эканамічны крызіс у России адбываецца на фоне палітычнага. Дайшло до таго, што на блакаванне інтэрнэту Владимиру Путину ад імя ўсіх неабыякавых расейцаў паскардзілася блогерка Виктория Боня. Сама яна жыве ў Монако, таму праблемаў з інтэрнэтам не мае, але кажа, што ёй крыўдна за сух грамадзянаў. А знаете, чем это чревато? Я вам скажу. Тем, что люди устанут бояться. Их вот так вот сжимают в пружину, и в один день эта пружина просто выстрелит. Менавіта пасля гэтага звароту Путин упершыню публічна выказаўся на тему блокавання ў інтэрнэту. Нужно проработать механизм бесперебойной работы жизненно обеспечивающих сервисов. Сегодня, как мы знаем, даже в мобильных телефонах при отсутствии средств на счетах пользователям доступны экстренные звонки. В случае с мобильным интернетом нужно организовать работу подобным же образом. На фоне ўсіх праблемаў нават афіцыйны рэйтынг Владимира Путина падае. Алина Скрабунова, Белсат. З намі на сувязі палітолог Александр Морозов. Спадар Александр, вітаем вас у студыі Белсат і дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Добрый день, здравствуйте. Экалагічная катастрофа ў Туапсе, гараць нафтаперапрацоўчыя заводы у России. Путин маўчыць. Чаму, на ваш погляд, не мае уцямнай рэакцыі? Путин не совсем молчит, потому что, несмотря на очевидную растерянность, которую, как мне кажется, Кремль сейчас испытывает, тем не менее, Путин выступил, надо сказать, достаточно банально и бессодержательно. Он выступил на съезде муниципальных работников и там, собственно, призвал к проявлениям патриотизма дополнительно, призвал жителей тыла активно вязать носки для фронта. Он апеллировал к Великой Отечественной войне, то есть ко Второй мировой войне. Надо сказать, что это его заявление прозвучало довольно дико на фоне той картины, которая сейчас наблюдается в России и с точки зрения экономики, и с точки зрения последствий войны для России, и, собственно говоря, с точки зрения падения рейтинга Путина. И здесь, конечно, довольно большой узел проблем одновременно. Ці можна казаць, што гэты вузел праблемаў сапраўды мае нейкія сур'ёзныя наступствы для ўладаў у Расіі? Ці гэта мы ўсё перажывем, будзем далей весці вайну, вайсково-прамысловы комплекс будзе працаваць, кошт на нафту будзе расці, ўсё будзе добра? Я бы так сказал. Хорошо видно, что Кремль и Путин сейчас стоят на развилке, потому что дух Анкориджа и перспективы переговоров при поддержке Соединенных Штатов исчезли. Это все в прошлом. Перед Путиным стоит задача как-то поднять свой рейтинг. В таких случаях он обычно предпринимал очень резкие шаги. Сейчас у него список таких резких шагов довольно мал по сравнению с прошлым. А тем не менее он должен что-то сделать, если он собирается дальше, так сказать, удерживать власть. И при этом нет ответа на вопрос о том, чем должна и где закончится война. То есть очевидно, что в российском обществе висит вопрос. Он висит в том числе и у патриотов, и даже у этих зетников, не говоря уже просто об обычных людях, которые работают на производствах. Висит вопрос. 4 года прошло, 5-й год идет. Хорошо, нет мирных переговоров, нет перспективы. А тогда и нет успехов на фронте. А тогда, значит, какой смысл в этой войне дальше? Путин должен отвечать, очевидно. Иначе к середине лета, если данные экономические по второму кварталу окажутся такими же плохими, как по первому, что вполне возможно, то в таком случае встанет вот весь этот узел вопросов, он довольно остро встанет перед Кремлем.
Рэйтынг Владимира Путина падае, але улады працягваюць блокіроўкі інтэрнэту, што вельмі моцна так ускалыхнула расійскае грамадства, спадар Александра. І Путін то тлумачыць сам гэта тым, што неабходна папярэджваць нейкія тэракты. Як толькі ён гэта сказаў, на наступны дзень ФСБ арыштавала 8 чалавек, там аднаго чалавека нават забілі пры спробе нібыта зрабіць тэракт супраць супрацоўнікаў Раскомнагляду, якія, дарэчы, блакуюць гэты інтэрнэт, ці гэта такое супадзенне. Навошта ввогуле гэта рабіць зараз, падчас вайны, калі ўсё, в прынцыпе, кіпіць, калі вось гэтае грамадства пакуль больш-менш лагодна ставіцца да палітыкі і самой вайны ў Расіі. Навошта вось падліваць гэты алей у вагонь? Ну да, дело в том, что все ждали, какой будет реакция Путина на конфликт вокруг блокировок. А конфликт поднялся до очень высокой точки, потому что не только модель-инфлюенсер Виктория Боня записала популярный рилс, но надо сказать, что и более чем 300 представителей IT-индустрии российской, которые до этого активно и продолжают работать активно вместе с российскими государственными органами, они написали письмо о том, что дальнейшее блокирование VPN представляет собой просто безумие, поскольку добиться результата невозможно, а последствия довольно значительные. Но дело в том, что Владимир Путин выступил и очень четко поддержал ФСБ, российские спецслужбы, сказав, что эти все обрушение интернета, отключение мобильного интернета в городах, это все вызвано безопасностью, надо это потерпеть. Ну, таким образом, он, собственно говоря, ушел от решения проблемы, и эта проблема будет дальше развиваться. На этом фоне действительно службы, социологические службы, которые работают на Кремль же, по существу, они фиксируют 6 недель падения рейтинга Путина, да, тем самым как бы сообщая самому Путину, что надо предпринимать какие-то шаги. В противном случае, действительно, к лету это все примет другой характер. Но все же пока надо смотреть на ситуацию довольно осторожно, потому что, как я и сказал в начале, Путин в таких ситуациях обычно предпринимает какие-то шаги. У него сейчас нет возможности прославиться новой войной, это очевидно, он завяз в этой. Это не сейчас он может делать. У него нет на руках бюджетных денег, чтобы быстро раздать деньги каким-то бюджетникам или каким-то группам населения, чтобы произвести впечатление. И таким образом у него репертуар действий ограничен. И довольно пока проблематично. А что он должен сделать для того, чтобы свой рейтинг вернуть обратно? Может долучить Беларусь до складу России? Этого нельзя исключать. Дело в том, что среди тех шагов, которые Путин может сделать в том коридоре, который у него есть, Беларусь стоит, несомненно, в списке. С этим тут надо согласиться. Это для Беларуси это довольно опасно. Конечно, это не все, есть еще и другие направления, но Беларусь, да, она какой-то шаг в направлении Беларуси, он, во всяком случае, качнул бы симпатии, гаснущие симпатии патриотического крыла российского и провоенного крыла, он качнул бы в пользу Путина. Ну, тым больш, што зараз вельмі вялікая колькасць расейцаў зноўку задумваецца о эвакуацыі з Расіі, калі можна так сказаць. У тым ліку ўсё больш грамадзянаў Расіі пераязджаюць у Беларусь. Там, прынамсі, пакуль няма такіх масавых блакаванняў інтэрнэту. Спадар Александр, калі мы ўжо закранулі Вікторыю Боню і ейны вось гэты эфект, так, змаганне ўсё перайшло не з Пуціным, якога яна вельмі хваліла, а змаганне з прапагандыстамі, там, з Салаўёвым, там, з Мілонавым, так. Як вы ацэньваеце, ці здольныя, в прынцыпе, гэтыя людзі, тыпу Хлабысціна альбо Вікторыі Боні, усіх, хто зараз кажа, што можа успыхнуць у один момент, ну, сапраўды нейкім чынам разварушыць расійскае грамадства? Ну, я не преувеличил бы здесь перспективы такой раскачки, которую может произвести Боня или Охлобыстин. Это заметные заявления, они, безусловно, отражают определенный, так сказать, хаос и дезориентацию в среде людей, которые в течение долгого времени де-факто в той или иной форме поддерживали и поддерживают то, что делает Путин.
эти люди были опорой его курса. Сейчас видно, что они в растерянности. Это отражает, конечно, тенденцию. И ясно, что Боню и ее выступление, и ее конфликт с Соловьевым, в частности, да, поддерживает, конечно, довольно большая среда, потому что надо заметить, что за 4 года войны Соловьев и подобные ему публичные персоны, они, честно говоря, набили сильно оскомину, в том числе и простому зрителю, поскольку они чрезвычайно радикальны. И ясно, что они представляют партию войны и требуют все больше и больших жертв и большего насилия. Ну да, сейчас момент, когда общество хочет узнать ответ на вопрос. Хорошо, если, так сказать, дальнейшее насилие, то в обмен на что? И вот этого «что» у Путина сейчас нет. И это довольно важный момент. Скажите, вось улічваючы усе гэтыя абставіны, гэтыя праблемы з эканомікай, з гэтымі блакіроўкамі, ці гэта ў нейкім сэнсе можа быць на руку Александру Лукашэнку, які таксама, напэўна, вельмі уважліва сочыць за падзеямі ў Расіі на гэтым тыдні? Во всяком случае, можно сказать, что Александр Лукашенко, маневрируя в отношении Кремля, такие моменты так или иначе всегда использовал. И можно вспомнить, что в какой-то момент он со своей стороны, скажем, инициировал миграционный кризис на границе с Литвой и Польшей. Ясно было, что он делает это, чтобы подчеркнуть и оказать Путину услугу, и подчеркнуть, что, мол, мы вместе, это нас атакует НАТО, и вас, и нас, и поэтому как бы вот я делаю такие шаги. Он неоднократно устраивал такие фокусы для того, чтобы оказать услугу Путину, взять на себя какую-то часть груза. Так что здесь такая ситуация. Лукашенко, наверное, глядя на ситуацию, попытается каким-то образом это использовать, ну, в первую очередь для укрепления своей власти, разумеется. Но при этом перед Лукашенко будет стоять тяжелый выбор, если Путин все-таки решит атаковать Украину еще раз и уже с территории Беларуси. Это вот будет драматическая ситуация, при которой Лукашенко отказаться не может, и при этом нет сомнений в том, что сам Лукашенко этого не хочет. Так, сапраўды пра гэта ўжо вельмі шмат гаворым, у тым ліку неаднаразова кажа і прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі. Спадар Александр, дзякуй вам вялікі за гэты аналіз, за гэтую экспертызу і за гэтую размову. Александр Марозаў, палітолог, быў з намі на відэасувязі. Ну, мы вяртаемся да галоўнай тэмы нашага выдання. Катастрофа, якая назаўсёды змяніла лёс нашай краіны. Узгадаем разам, як Чарнобыль паўплываў на Беларусь у наступным матэрыяле. На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Кто у вас говорит? Взрыв на 34-м. А там люди есть? Да. И люди есть, да? Да. 40 гадоў таму здарылася катастрофа, што назаўсёды змяніла лёс Беларусі. Нашыя тэрыторыі прынялі на сябе найбольшы удар. Забруджаная 5-я частка Беларусі. Жывое сэрца нацыі. Больш за 2 мільёны чалавек апынуліся ў зоне радыяцыйнага ўздзеяння. У тым ліку так званыя чарнобыльскія дзеці. Сотні тысячаў чалавек былі адселеныя са сваіх дамоў. Разбураныя лёсы, спустошаныя вёскі. Война без фронту. Наиболее серьезные последствия удалось предотвратить. Худшее позади. Вынік хлусні і безотказности советской улады. Чарнобыль больш, чым радыяцыя. Гэта наш боль і нашая памяць. Барацьба не толькі з катастрофаю, але і з сістэмаю, якая хавае праўду. Чарнобыльскі шлях – голас гэтай барацьбы. 40 гадоў пасля гэта не мінулае. Гэта тое, што застаецца з намі. Памятайма. Чатыры дзесяцігоддзі таму мірны атам выйшаў з-пад кантролю, змяніўшы лёсы мільёнаў людзей і пакінуўшы незнішчальны след на мапе Еўропы. Пра тое, што адбылося ў тую фатальную ноч, чаму сістэма, якая лічылася надзейнай, дала збой, якую цану за гэта заплаціла Беларусь, у нашым наступным матэрыяле.
Гадзіна 23 ночы. У гэты момант на 4-м энергаблоку Чарнобыльскай АЭС пачаўся эксперымент, які павінен быў праверыць сістэмы бяспекі, але замест гэтага агаліў іх фатальную ўразлівасць. Два выбухі магутнасцю некалькі тонн тротылу ператварылі рэактар у адкрытую рану на целе планеты. У неба ўзняўся слуп распаленых ізатопаў, які пазней назавуць чарнобыльскім следам. Першымі ў гэтае пекла ступілі дзяжурная змена і пажарныя. Без спецыяльнай абароны практычна голымі рукамі яны спрабавалі ўтаймаваць атам, які перастаў быць мірным. Яны працавалі практычна ўсляпую, бо не мелі неадэкватнага разумення маштабаў катастрофы, ні нават прыбораў, здольных вымераць такія ўзроўні радыяцыі. Энергаблокі ЧАЭС мелі рэактары вялікай магутнасці, савецкай распрацоўкі 1960-х, якія больш нідзе ў свеце не выкарыстоўваліся. За іх аснову ўзялі прамысловыя уран-графітавыя рэактары. Новымі былі, сярод іншага, параметры цепланосьбіту. Вада, якая ў працэсе ператвараецца ў пару, таму такія рэактары называлі кіпячымі. Пра гэта нам расказаў Мікалай Штейнберг. Ён заступіў на пасаду галоўнага інжынера ЧАЭС адразу пасля аварыі. Катастрофически, критически изменили свойства будущего реактора с точки зрения его как объекта управления. То есть он получил характеристики, которые сделали этот объект с положительными обратными связями. То есть что это значит? Да, когда вы увеличиваете мощность, то она не может затормозиться, остановиться где-то на каком-то уровне, она будет все время разгоняться. Пазней гэты недахоп канструкцыі назавуць станоўчым магутнасным каэфіцыентам рэактыўнасці. Гэта і сталася асноўнай прычынай, што прывяла да катастрафічных наступстваў. Таксама сур'ёзную хібаю была канструкцыя стрыжняў сістэмы кіравання і абароны. Аднак да гэтага дадаўся шэраг іншых фактараў, якія паасобку так ці інакш сустракаліся на ЧАЭС. Негативный эффект, так называемый конструкционный эффект, который возник в результате дикой совершенно конструктивной ошибки, конструкции стержней, да, он в другой ситуации не приводит к тем эффектам, которые он привел, когда наложились вот эти три обстоятельства. Малая мощность, большой расход воды через активную зону и внесение положительной реактивности при срабатывании системы аварийной защиты. Страшнейшым за выкід і распаўсюд радыяцыі ў першыя дні пасля аварыі на ЧАЭС стала маўчанне ўладаў. Пакуль датчыкі ў Швецыі і Нямецчыне зашкальвалі ад незразумелых выкідаў, савецкія афіцыйныя зводкі скупа паведамлялі пра інцыдэнт. Людзі ж выходзілі на святочныя дэманстрацыі пад радыеактыўным дажджом і не падазравалі пра небяспеку. Менавіта гэтае замоўчванне зрабіла колькасць ахвяраў Чарнобылю нявызначанай. Афіцыйная статыстыка дагэтуль аперуе толькі дзясяткамі загінулых ад прамянёвай хваробы з ліку пажарных і працаўнікоў АЭС. Аднак незалежныя даследчыкі кажуць пра дзясяткі тысяч заўчасных смерцяў ад анкалогіі і хранічных захворванняў, выкліканых апраменьваннем. Самы цяжкі ўдар прыняла на сябе Беларусь. Каля 70% усіх радыёнуклідаў аселі на нашых землях. У зоне заражэння апынулася чвэрць ляснога фонду. Пятая частка сельгазпалетка Украіны аказалася непрыдатнаю. А шэраг вёсак у паўднёвых раёнах Беларусі ператварыліся ў вёскі-прывіды. Построить самую современную, самую лучшую, самую красивую станцию в мире. Больш як праз 2 дзесяцігоддзі пасля аварыі на ЧАЭС пачалася гісторыя беларускай атамнай энергетыкі. Рашэнне будаваць АЭС у Астраўцы, праект якой на 90% прафінансавала Расія, прынялі ў 2008-м. Праз 5 гадоў пачалі будаваць першы энергаблок, які запусцілі ў прамысловую эксплуатацыю летам 2021-га. На пачатку таго ж года ў Еўрапарламенце прынялі рэзалюцыю, у якой БелАЭС назвалі крыніцай небяспекі для еўразвязу. Еўрадэпутаты пастанавілі, што беларуская станцыя не отповедает стандартам бяспеки. Станция небезопасная, станция такая-сякая. И пошло-поехало. А почему? А потому что мы конкуренты сегодня. Ці сапраўды варта паставіць пад сумнеў бяспечнасць БелАЭС? Мы запыталі у Мікалая Штейнберга. Все может быть всегда, но сегодня есть такие-то, такие-то пределы, которые вполне обеспечивают защиту здоровья человека. В этом отношении станция нормально сделана, она соответствует, насколько я знаю. Я сам не смотрел эти документы, аналогичные блоки. Они отвечают всем требованиям, которые сегодня предъявляются. Сегодня, завтра они, может, будут еще жестче.
Поэтому я не вижу вот этого ажиотажа постоянного, который нагнетается вокруг белорусской станции. Другі энергаблок БелАЭС запустілі ў 2023. Цяпер жа ўлады ў Менску ўсур'ёз разглядаюць будаўніцтва трэцяга. Адпаведныя дакументы з карпорацыяй «Росатом» плануюць падпісаць ужо сёлета, а ўвесці энергаблок у эксплуатацыю не раней за 2035. Больш за тое, у Беларусі на жаданне Лукашэнкі можа з'явіцца і другая АЭС. Папярэдне для яе будаўніцтва разглядаюць пляцоўку ў Магілёўскай вобласці. Ірына Юр'ева, Белсат. Мы верым, што час ідзе і радыяцыя змяншаецца, але частка радыенуклідаў, наадварот, назапашваецца. Нябачны забойца, лягчэйшы і агрэсіўны элемент амерыцый з перыядам паўраспаду 432 гады паўстае з больш цяжкага плутонію. Колькасць амерыцыю на радыеактыўнай мапе дасягне свайго максімуму толькі праз 30 гадоў. Калі ж вярнуцца ў 86 год, то ў першыя дні нас труцілі йод, плутоній і уран, а потым цэзій і стронцый. По сравнению с 86 годом радиация уменьшилась в 1 миллион раз. Пасля выбуху на 4-м энергаблоку Чарнобыльскай АЭС у паветра трапіла сумарна 50 мільёнаў кюры радыеактыўных рэчываў. Гэта ў 100 разоў перавысіла выкід пасля выбуху атамнай бомбы, скінутай на Хірасіму. Радыяцыйнае воблака разляцелася і асела плямамі па ўсім паўночным паўшар'і. Але менавіта на Беларусь прыпала каля 70% выкідаў на тэрыторыі, дзе пражывалі 2 мільёны чалавек. Найбольш смяротным было ўдыханне менавіта нерастварымых такіх гарачых часціц кавалачкаў паліва мікраскапічных. Бо аэразоль, які ўдыхнуў чалавек, ён часткова ўдыхаецца, бо разносіцца крывёй і раствараецца. А гарачыя часціцы са стронцыем ці плутоніем яна ўбіваецца ў слізістую лёгкіх ці ЖКТ. І менавіта там мікраскапічна кропкава у радыусе нейкіх лічаных мікраметраў ад часцінкі клеткі набывалі дозу ўпрамянення ў дзесяткі і сотні грэй. Гэта моментальны распад ДНК, гэта гібель клеткі і рак у бліжэйшай перспектыве. Самымі хуткімі забойцамі вясною 86-га былі йод-131 і телур-132, якія білі па шчытападобнай залозе. Актыўнасць да 7 дзён. У радыеактыўным кактэйлі, апроч пералічаных, былі ізатопы цэзію і барыю, а ў складзе гарачых часцінак разам з плутоніем разлятаўся уран. Радионуклиды со временем они распадаются, они переходят в вторую фазу. Например, цезий распадается, он переходит в следующие радионуклиды, но он никуда с этой зоны не денется. Убрать их невозможно. Полной очистки зоны не может быть. Затрымаць распаўсюд заражэння ў паветры амаль немагчыма, але ў рэках спрабавалі. У першыя дні і тыдні пасля катастрофы на Дняпры і Прыпяці будавалі дамбы і адстойнікі. Найбольш выратавальным праектам апынулася не абарона зямлі, а стварэнне падводнай смеццевай ямы проста на дне Прыпяці, там у раёне ракі Вуж. Там 25 метраў у глыбіню і кіламетр у шырыню. Хуткасць плыні ў гэтай шырокай яме на вельмі моцна падала, і ўвесь гэты шалёна-радыеактыўны глей, пясок, радыеактыўныя нейкія водорасці, яны абрынуліся і дэпанаваліся на гэтым дне, у гэтай як бы падводнай магіле. І яна сабрала ў сябе сапраўды львіную дозу стронцыю і цэзію. Прыбярэжная расліннасць і рыбы, што трапілі ў радыеактыўны вір, заразіліся вокамгненна. Незалежна ад радыяцыйных замераў, да таго ж і несвоечасова зробленых, людзі працягвалі вудзіць рыбу, есці яе і прадаваць. Грибы нельзя употреблять здесь. Да и свежий тоже. Ни ягоду, ни рыбу, ничего. У лясах у зоне забруджання збіралі і дагэтуль збіраюць ягады, арэхі, грыбы, хоць забойчыя рэчывы з глебы лёгка трапляюць у каранёвую сістэму і сок раслінаў. На пачатку 2000-х працаўнік зоны адчужэння Фёдор Гірэнка распавядаў пра грыбнікоў. То лет 7-8 тому назад так из Чернигова автобусы заезжали по грибы с той стороны, со стороны Беларуси. Забарону на ўжытак сельскагаспадарчых зямель таксама ігнаравалі, што было свядомым выбарам уладаў. На частцы забружаных тэрыторыяў пасяўная кампанія працягвалася нават вясною 86-га. Падчас першай пасяўной збожжа, зразумела, змешвалі. У харчовай прамысловасці гэта афіцыйна называецца метадам разбаўлення. Бо ў 86-м годзе ўраджай у заражаных раёнах літаральна сабраў увесь радыеактыўны пыл на лісці і каласкі.
і хаваць сотні тысяч тонн збожжа Савецкаму Саюзу было, ну, в прынцыпе, не па кішэні. Таму бралі вось 1 тонну жудасна радыактыўнага палескага збожжа, дадавалі 10 тонн ідэальна чыстага віцебскага. На выхадзе сярэдняя колькасць бекерэляў на кілаграм прадукту падала да дапушчальнай адзнакі. Хлеб з такой мукі елі ўсім Савецкім Саюзам. Найбольш цынічным крокам савецкай улады быў пратакол паседжання палітбюро нумар 32 ад верасня 86 года. Пра малако і мяса жывёлы, якая пасвілася на бруднай траве. На забой тады пайшлі сотні тысяч галоваў. Каб каўбаса не фаніла, мяса змешвалі паводле таго ж прынцыпу, што збожжа. Размеркаваць будучыя праблемы са здароўем загадалі па ўсім Саюзе, апроч Масквы і Ленінграду, дзе пражывала эліта. Але самым гучным злачынствам савецкіх бюракратаў сталася іхнае маўчанне. Калі папярэджанне насельніцтву было выдадзена не праз хвіліны, як это робіцца ва ўсім свеце, а праз 3 дні, то гэта азначала гарантыю захворвання тысяч і тысяч маленькіх і вялікіх пацыентаў. Аднаго гэтага ўжо было б дастаткова для шыбеніцы, для ўсей партыйнай вярхушкі. Замест пакарання партыйныя босы атрымалі ўзнагароды. Юлія Цяльпук, Белсат. Станіслав Салавей, лекар-анколог і намеснік прадстаўніцы ў сацыяльнай палітыцы Аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі з намі на відэасувязі. Вітаю вас. Добрый день. Господар Станислав. Не совсем, правда, с онкологом есть нюансы, но немножко пропустим. Тут не совсем онкологический вопрос. И по основному образованию все-таки акушер-гинеколог, хоть и имеет дополнительное образование по онкологии. Небольшую ремарку сделаю. Так, гінекалогія і першае нас пытанне, конечно, датычыць вось менавіта онкалагічных захворванняў, так ці інакш. Ёсць і сёння гэтая праблема, ці можам мы вось праз 40 гадоў сцвярджаць, што беларусаў па-ранейшаму выяўляюць нейкія новыя захворванні, звязаныя менавіта з наступствамі ад чарнобыльскай катастрофы? Онкология в Беларуси, в принципе, находится в плане статистики онкологической. У нас довольно хороший канцер-регистр. Это, в принципе, это то, чем медицина может хвастаться. И тут очень тонкая грань. Есть доказательная медицина. То есть пока мы не доказали что-то, мы не можем давать точный вывод. И белорусские работы, и это подтверждается, в принципе, специалистами МАГАТЭ, ВОЗ и прочее, что на сейчас вроде как какого-то всплеска онкологического заболевания не аномального в Беларуси нет. Да, в Беларуси растет число онкологических заболеваний, но оно растет и в других странах, которые не были загрязнены радиацией. Не пострадали от Чернобыльской аварии, скажем так. Вроде как это должно успокоить, что пик онкологических заболеваний, который был в начале, это был связан с раком щитовидной железы, он прошел и вроде как все нормализовалось. Но тут нужно понимать, что это цифры статистические, условно говоря, размешанные по большой массе людей. Это может немножко повлиять на интерпретацию и на данные. Были работы профессора Бандажевского, который считал, что в принципе некорректно использовать такой термин, как безопасная доза, и что любая доза радиации, она имеет влияние на человека, и она может подтолкнуть развитие, в том числе онкологического заболевания или сердечно-сосудистого. Иными словами, если это в очень простую форму перекрутить, что если бы не было Чернобыля, то человек, который сейчас столкнулся с раком кишечника, столкнулся бы с ним там лет через 5 или через 6, или бы не столкнулся вовсе. Да, он курит, да, он неправильно питается, да, у него есть лишний вес, но этого бы, вот этих 3 факторов бы не хватило, а чернобыльские последствия стали вот такой последняя сломка, которая сломала спину верблюду. Но это теория. То есть, к сожалению, точнее, к счастью, невозможно провести такой эксперимент, нет данных для сравнения. То есть в мировой истории не было катастрофы такого масштаба, и сравнить не с чем. Очень часто Чернобыльскую аварию сравнивают с бомбардировками Хиросимы и Нагасаки, но это сравнение с точки зрения медицины некорректно, потому что разный принцип
То есть это было очень быстрое, сильное излучение в короткий промежуток. Это не было практически загрязнение почвы. То есть там довольно быстро радиационный фон шел в норму. Как говорили вот в сюжете до этого, радиационный фон не нормализуется, потому что очень сильное загрязнение почвы. Поэтому сказать, что какая-то в Беларуси сильная сейчас, именно сейчас, катастрофа, и мы до сих пор имеем последствия Чернобыля именно в плане здоровья для конкретного человека, вроде как данных нету. Но успокаиваться, говорить, что все ерунда, и мы можем не обращать на это внимание, нет, потому что, как правильно отметили, почвы загрязнены, и грибы, ягоды и далее по списку могут представлять опасность. И проводить полевые испытания на белорусах, а будет ли это статистики там, через 5, 10, 15 лет на, условно говоря, территории Наравлянского района повышение количества или нет, я считаю немножко некорректно. С учетом того, что Беларусь довольно большая страна с небольшой плотностью населения, трудно понять логику властей, когда идет рекультивация земель, которые раньше считались загрязненными. У нас вроде как земли достаточно, и использовать потенциально опасную, несмотря на то, что вроде как сейчас потенциально не замечено через 40 лет какого-то долгосрочного влияния, которое было бы необъяснимо другими факторами, вроде как нету. Спадар Станіслаў, розныя ёсць тэрміны датычныя медыцыны, звязаныя з чарнобыльскай катастрофай, дакладней з ейнымі наступствамі для здароўя. У тым ліку ёсць такое паняцце, як чарнобыльскі снід. Вось гэтае паняцце сёння таксама можа быць актуальна для людзей, якія пражываюць на тэрыторыі таго ж там Брагінскага, Нараўлянскага, Хойніцкага раёну. Ці гэта ўсё ж такі тэрміны, якія быў звязаны ў першую чаргу з першымі гадамі пасля катастрофы на Чарнобыльскай АЭС? На самом деле, как правильно отмечено в сюжете, молчание властей очень сильно усилило вред от катастрофы. То есть, если бы меры были предприняты сразу, их последствия были бы гораздо меньше. Если, в принципе, выделять влияние на здоровье человека, последствия Чернобыльской аварии, то тут можно выделять не только напрямую то, что связано непосредственно с самой радиацией. Стоит помнить, что это послужило довольно очень сильным социальным триггером. Очень большое число людей было переселено в экстренном порядке с их привычного места жительства. Очень сильно это было, как сказать, элемент социальной травмы, это тоже повлияло. То есть тут можно уже смотреть на такие более долгие последствия, более долго влияет на здоровье. Сама по себе именно радиационное загрязнение – это не только в этом проблема Чернобыля. В том числе и социальный шок для всего населения. И сказать, что это прошло бесследно, нет, не сказать. Да, вначале была лучевая болезнь у ликвидаторов, это отдельная проблема. И у ликвидаторов там действительно были онкологические заболевания, чаще выявлялись. Рак щитовидной железы и его всплеск, он действительно был, но сейчас он уже этот цвет прошел, потому что это тот изотоп, который довольно быстро распадается. Но загрязнение радиационного осталось, и недоверие населения к властям, к сожалению, это тоже фактор, который стоит учитывать. Мы говорим, что власти рекультивируют земли, условно говоря, в Брагинском районе. Мы это говорим про те власти, которые скрывали масштабы ковида, которые можно вспомнить, как себя вела власть в 2020 году, когда треть, по-моему, Минска осталась без нормального водоснабжения. Первая реакция чиновников была: все хорошо, вам показалось, продолжайте. То есть, по большому счету, они повторили ровно то же, что повторила советская власть во время Чернобыльской аварии. Поэтому это будет вызывать недоверие, это будет вызывать страх, и это тоже будет влиять на здоровье. Там, психогенный фактор никто тоже не отменял. Влияние на сердечно-сосудистые и остальные системы заболевания. Но чисто по онкологическим заболеваниям рост сейчас вроде не фиксируется. А што датычыць вось гэтых генетычных зменаў, ці людзям, якія пражываюць вось на гэтых забруджаных тэрыторыях, абавязкова варта праводзіць такія генетычныя тэсты на генетычныя хваробы, напрыклад, перад тым, як заводзіць будучых дзяцей? Это все-таки не совсем корректное сравнение. Понимаете, мутации происходят у каждого человека постоянно. Это наша естественная среда. То есть человек может жить в другом конце мира и все равно быть подвержен определенным мутациям. Радиация теоретически может увеличивать эти риски. Отдельных программ, которые бы стоило делать людям, в том числе следить за своим здоровьем, которые проживают на, условно говоря, Брагинском районе, их не существует. Это все определенные факторы риска. Мы не можем предсказать, как радиация в небольших дозах повлияет на конкретного человека. Медицина оперирует не фактом, что вот если будет вот так, то есть если мы там выпьем, условно говоря, яд, да, мы умрем сразу. Но с радиацией, с курением,
с образом жизни, это влияет фактором риска. Радиационное загрязнение, увеличение факторов риска, в том числе онкологических заболеваний. При этом человек может понизить фактор риска онкологических заболеваний, если он бросит курить, если он будет заниматься спортом. Но проблема в том, что он не может это то, что он может понять, что он это замечает. Радиационное загрязнение почвы без аппаратуры ты не заметишь. Ты не имея, скажем так, дозиметрической аппаратуры, ты не можешь проверить ягоды, которые растут в лесу, они потенциально опасны или нет. То же самое с дозиметрами в магазин, слава богу, никто не ходит. И они еще должны быть чувствительностью. Поэтому подвергать сознательно человека дополнительному риску, пусть он и небольшой, это немного нелогично. То есть то, что сделала советская власть, она в данной ситуации был примерно такой подход. Мы смешаем до допустимого уровня, но подумаешь, немножко фонит. Вот это подумаешь, это некорректно от слова совсем. Зачем увеличивать риск, как не если его можно не увеличивать? Это примерно так, что мы знаем, что курение 2 пачек сигарет в день, это точно вредно, а если курить полпачки, вроде и не вредно. Нет. Если это фактор риска, его лучше максимально минимизировать, а не искать какую-то допустимую границу. То бок, я так разумею, што не мае значэння, будзеце вы есці забруджаныя радыяцыяй грыбы ў колькасці 2 штукі на месяц, альбо вы будзеце кожны дзень з'ядаць умоўна з бульбай цэлую банку гэтых грыбоў. Тут на самом деле разница небольшая есть, в зависимости от того, про что мы говорим. Если мы будем говорить про цезий и про стронций, то у цезия довольно быстрый, в масштабах радиационных, довольно быстрый период полувыведения, по-моему, что-то порядка 100 дней. То есть, условно говоря, если мы представим, что внука отправили к бабушке в Брагин, и он там поел пирожков с грибами, и получил, потом вернулся и весь год живет в Витебске, то теоретически вроде как влияния на него не будет. Стронций, если он попадает, то он выводится гораздо дольше, и это уже чуть более долго. Можно привести простой пример. Представим, что мы играем в русскую рулетку. Только в нашем барабане револьвера не 6 ячеек, а 160 тысяч. И мы-то заряжаем пулю. Вот это то, что мы живем в промышленной зоне. Мы зарядили еще одну пулю, что мы курим. Мы зарядили еще одну пулю, что мы не занимаемся спортом. Еще одну пулю, что у нас наследственность, условно говоря, у родителей была онкология в молодом возрасте. И вот так дальше. Зачем сознательно закладывать дополнительные пули в этот барабан и увеличивать свои шансы столкнуться с неприятностями? Если есть возможность минимизировать факторы риска, их надо минимизировать. То есть это тот же самый принцип, как и с алкоголем. Безопасной дозы алкоголя нету. Да, мы не говорим, что если человек будет пить по бутылке водки, это явно проблема, но даже небольшие дозы, они статистически ничего хорошего точно не принесут, и риски они увеличат. Так и здесь. Если есть возможность не употреблять в пищу то, что потенциально даже загрязнено, лучше это не употреблять. Если очень хочется, есть специальные станции, места, где можно проверить уровень загрязнена ли данная грибы, ягоды и прочая радиация, их фон, и от этого принять решение более взвешенно. Но в идеале лучше этого избегать. Спадар Станіслав, яшчэ прачытаў, дарэчы, што навукоўцы з японскага нацыянальнага агентства па атамнай энергіі прыдумалі, нібыта эфектыўны спосаб такі здабываць стронцый з вады і з глебы, выкарыстоўваючы свіныя косткі. Ці такія тэхналогіі, на ваш погляд, маглі б выкарыстоўвацца і ў Беларусі, альбо штосьці альтэрнатыўнае? Тут, конечно, лучше поговорить будет с Сергеем Бессарабовым. Это в этом плане разбираться куда лучше, чем я. Насколько я помню, есть технологии, позволяющие чуть-чуть минимизировать риски попадания, употребления растениями стронция. Если мне не изменяет память, то логика в этом довольно простая. Мы добавляем в почву излишнее количество тех микроэлементов, которые, чтобы у растения, условно говоря, когда есть в почве дефицит, представьте, что в почве есть дефицит калия. Если нам растение будет захватывать, ей нужно 15 грамм захватить 15 грамм этого элемента. Если в этой почве всего 15 грамм, весь вот этот радиоактивный материал будет захвачен растениями. И если мы дадим избыток дополнительный вот этого материала, удобрений насыпем, соответственно, меньше процент будет попадать, просто потому что этот микроэлемент будет немножко размазан в количестве.
Это способ уменьшения действительно существует. Конкретно про японскую технологию я ничего не читал, но такие методики есть, они применяются, но опять-таки вернемся к предыдущему постулату. Если бы в Беларуси был бы дефицит пахотных полей, у нас бы активно росло население, и просто бы негде было садить, обрабатывать землю, я бы мог понять какую-то логику, что лучше риски небольшого загрязнения, чем голод. Но в Беларуси идет обратная ситуация, и при этом мы говорим, что давайте мы будем еще те земли, которые потенциально опасными, и думать, как сделать вот эту колбасу, которую делали в Советском Союзе, минимально чуть-чуть меньше радиоактивной. Не нужно. Да, методики есть. Действительно, изобретать метод, который позволит ускорить очищение Земли, которая была поражена после ядерной катастрофы, это очень хорошее дело, это благородное, но... Вядома, лепш не рызыкаваць. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Станіслав Салавей, лекар, намеснік прадстаўніцы ў сацыяльнай палітыцы Аб'яднанага пераходнага кабінета Беларусі, быў з намі на відэасувязі. Беларусь рыхтуецца да новага этапу ў ядравай энергетыцы. Да канца года Расатам і ўрад Беларусі могуць падпісаць дакументы на будаўніцтва трэцяга энергаблока ў Астраўцы. Раней таксама абмяркоўвалася магчымасць другой АЭС, але цяпер прыярытэт выглядае менавіта за пашырэннем існуючай станцыі. Велізарныя белыя вежы градзірні Астравецкай АЭС відаць за дзясяткі кіламетраў. Яны сталі новай дамінантай памежжа. Побач з ядравым гігантам вырас цэлы горад энергетыкаў, Астравец, жыццё якога сёння цалкам залежыць ад мірнага атаму. Беларуская станцыя, якая месціцца ўсяго за 500 кіламетраў ад сталіцы Літвы, працуе на рэактарах ВВР-1200. Гэта флагманскі расійскі праект пакалення 3+. Для параўнання, Чарнобыльская станцыя была другога пакалення. Дзейная Запарожская ва ўкраіне мае рэактара другога пакалення, але больш позняга і прасунутага. Кожны з двух існых блокаў мае магутнасць 1200 мегаватт. Трэці блок будзе ідэнтычным паводле канфігурацыі. Фактычна, БелАЭС ёсць копіяй Ленінградскай АЭС-2, якая стала рэферэнтнай для беларускага праекту. Наша краіна ў выніку аварыі на чарнобыльскім рэактары пацярпела найбольш, а таму застаюцца пытанні датычна бяспекі расійскіх тэхналогіяў. В целом, если говорить именно об уровне разработок, то это вполне современные реакторы, и они достаточно безопасные, то есть каких-либо инцидентов серьезного уровня на них не отмечалось. Поэтому с точки зрения безопасности эти реактора они не представляют какой-либо угрозы по сравнению с другими. Беларускі досвед не ўнікальны. Москва актыўна прасоўвае праект ВВР-1200 на міжнародным рынку. Падобныя станцыі Росатам будуе ў Угоршчыне, Егіпце і Турцыі. Адрозненні ад астравецкага варыянту ў лакальнай адаптацыі. Напрыклад, дадатковая абарона ад землятрусаў ці спецыфічныя сістэмы ахалоджвання. Аднак на глобальным рынку Расія не адзіная. Сярод іншых гульцоў кітайскі холдинг CNNC, амерыканскі Westinghouse, які замацоўваецца ў Польшчы і Украіне з праектам АП-1000, а паўднёва-карэйская Кепко лічыцца лідарамі ў эфектыўнасці і захаванні тэрмінаў будаўніцтва. Праекты адрозніваюцца коштам утрымання ці магутнасцю, але пратаколы бяспекі ад МАГАТЭ для ўсіх аднолькава жорсткія. Менавіта эканамічная мэтазгоднасць, а не толькі бяспека, выклікае найбольш пытанняў у выпадку з Беларуссю. Станцыя ў Астраўцы працуе статычна і не можа хутка рэагаваць на ваганні попыту. У Беларусі ж назіраецца вялікі разрыў паміж дзённым і начным спажываннем. Энергетычная сістэма краіны ўжо цяпер мае лішкі магутнасці. Экспарт у Еўразвяз заблакаваны, а ўнутранай эканоміцы не патрэбная энергія дзень і ноч ад яшчэ некалькіх новых блокаў. Я даже не понимаю, зачем было строить второй реактор, а теперь, получается, намечается еще и строительство третьего. Так он не нужен Беларуси. Беларуси нужны регулируемые мощности. Беларуси нужны станции маневренные, которые могут обеспечивать увеличение производства электрической энергии, тепловой энергии в пиковые часы и уменьшать ее производство ночью или в межпике.
Праз падобную нягнуткасць аб'ектаў сусветны тренд цяпер змяняецца ў бок малых модульных АЭС. Іх можна гнутка падключаць і выкарыстоўваць на лакальныя патрэбы. Той жа самы Росатам замест раней запланаванай копіі БелАЭС будуе ва Узбекістане атамную станцыю з 6 рэактарамі агульнай магутнасцю 330 мегаватт. Падобнае Расія ставіць на свае сучасныя ледаколы. Калі Узбекістану спатрэбіцца больш энергіі, яны могуць дабудаваць яшчэ адзін модуль. Калі менш, адключыць адзін. Гэта не так балюча для сеткі, як адключэнне гіганцкага блоку на 1200 мегаватт. Беларусь жа працягвае ўкладацца ў маштабныя стацыянарныя аб'екты, што толькі павялічвае залежнасць ад адзінага пастаўшчыка тэхналогіяў і паліва. Андрей Сульжыц, Белсат. Дмитрий Кучук, позаштатный дорадца Светланы Тихановской в пытаниях экологии. С нами на видеосувязи. Добрый вечер. Добрый. Спадар Дмитрий, дякую, что долучились до нашего эфиру. И первое наше пытание кіруем до вас. 40 годов минуло. Нібыта вельмі страшныя наступствы были для Беларуси. И будуюцца станцыі, ёсць іншыя планы па пашырэнню атамнай энергетыкі ў Беларусі. Ці гэта значыць, што ўлады ў прынцыпе не зрабілі нейкіх нейкай працы над гэтымі памылкамі? Ну, конечно, нет. Не знаю. Вот сейчас был репортаж о том, что начинают строить 3-й реактор. Мне кажется, здесь либо какая-то политическая игра обыкновенная, власти хотят как бы попытаться шантажировать там Европу либо Литву. Мы читаем сейчас какие-то комментарии о том, что хотят выстраивать диалог на основании Чернобыльской катастрофы, вот нарративы, которые сегодня власти как-то пытаются транслировать. Потом ядерное оружие в Беларуси, это тоже является таким фактором, на который будет влиять скажем, на позицию Беларуси как антиядерной страны. Ведь нужно понимать, что когда у вас есть ядерное оружие, против вас будет ваш, мягко говоря, соперник, либо как-то враг будет нацеливать тоже ядерные ракеты. То есть нужно, наверное, решать проблему и статус менять все-таки на безъядерный, чем развивать вот эти все технологии. И очень жалко, что белорусы, которые пострадали больше всего от Чернобыльской катастрофы, как раз-таки не могут решить проблему власти, которая инициирует эти как бы технологии, эти как бы проблемы, которые возникают там в Островецкой этой станции. Но мне кажется, со временем все-таки люди в Беларуси разберутся, и это будет таким триггером для того, чтобы поменять ситуацию и Беларусь делать действительно безъядерной, независимой страной. Спадар Дмитрий, акурат вось наконт ядравай зброі выказаўся палітык Мікола Статкевич, былы палітвязень. Давайте паслухаем, вернемся до нашай размовы. Зараз, калі Масква ўжо гуляецца з ваенным атамам да нашай зямлі, мы павінны успомніць гэты прыклад і разумець, што з намі можа быць. Таму што Масква не хавае сваіх намераў пачаць чарговую вайну з захада. Можна паўтарыць нешта там, мікрореванш хочуць. Калі гэта здарыцца, удар ядерны па захаду будзе нанесены з нашай зямлі. Яны робяць гэта наўмысна, каб не дапусціць удару па сваёй тэрыторыі. Адказ мы атрымаем па Беларусі. Што тады застанецца ад нас? Радыоактыўная пустыня. Спадар Дмитрий, за бяспечную без'ядравую Беларусь сёння вось па такім лозунгам адбываюцца акцыі ў шмат якіх краінах свету. Адначасова з тым мы кажам пра небяспеку расійскай ядравай зброі. А калі б гэта была беларуская ядравая зброя, ці гэта было б добра? Ну, точно нет. Зачем белорусам ядерное оружие? Ну, это нелогично. Зачем нам как бы эти ядерные ракеты? Кому мы хотим как бы угрожать? Мы маленькая страна, мы не имперская страна, как Россия.
либо как какая-то другая. Зачем нам на своей территории эти ядерные ракеты? От кого мы хотим защищаться? Беларусь – это европейская страна. Зачем нам все эти ядерные ракеты и против кого мы хотим их направлять? Против Европейского Союза? Где в этом логика? Сейчас вот Николай Статкевич, он же, нужно понимать, что он являлся экспертом, он как раз-таки занимался и преподавал, по-моему, в академии, то есть он знает, он хорошо понимает, как это работает, как работают ядерные ракеты, когда они направлены там на Европу, и что может привести со стороны Европы, какие угрозы будут для Беларуси, и возможно, он как бы бьет в колокола для того, чтобы сказать, что белорусы, нам нужно что-то делать. И вот Чернобыльский шлях как раз-таки говорит и показывает Европе, что белорусы против ядерного оружия, против ядерных технологий, против мирного атома. И вот Чернобыльский шлях как раз-таки высказывает нашу как бы белорусскую позицию. Понятно, что внутри страны люди не могут высказаться, но мы, находясь в эмиграции, мы об этом говорим. И сегодня в 9 странах прошел Чернобыльский шлях, где-то порядка 40 мероприятий по всему миру. И это очень важно, чтобы и белорусов как бы услышат, и нацию как бы увидят, и в Литве, в Варшаве, везде, то есть по всему миру как раз-таки голос белорусов прозвучит, который направлен против ядерного оружия Белоруссии. Ну и, соответственно, мы не хотим этого на своей территории. Мы не имперская страна. Зразумела. А вось калі вяртаемся ў Беларусь, то бачым, што зараз цэлыя метадычкі вы выпусцілі для ідэолагаў, каб распавядаць пра тое, што Чарнобыль гэта ўжо ў мінулым, што ўсё добра, што мы крок за крокам аднавілі жыццё на пацярпелых тэрыторыях. Навошта гэта робіцца? Усім вядома, наколькі цяжкія наступствы Беларусь панесла ад гэтага ўсяго. Ну, мне кажется, здесь логика очень простая. Вот это все началось тогда, когда началось строительство Островецкой атомной станции. То есть для того, чтобы оправдать строительство, нужно было говорить, что у нас радиации нет, у нас все хорошо. И вот эти нарративы запускается белорусское общество, хотя мы точно понимаем, что белорусы на 90% против вообще развития атомной станции. И если посмотрите там в других как бы странах, нужно провести референдум перед тем, как строить атомную станцию. Это такой как бы порядок. В Беларуси этого референдума не было. Было единоличное решение президента Александра Лукашенко, и поэтому власти оправдывают, опять же, занимают такую позицию, что это не что мирный атом является безопасным для граждан. На самом деле любой эксперт вам скажет, как это влияет на его здоровье и что нужно делать, чтобы минимизировать последствия, прежде всего для своего здоровья, потому что все-таки радиация в Беларуси, ее последствия очень актуальны прежде всего для людей. Спадар Дмітрый, дзякуй вялікі за гэтую размову. Дмітрый Кучук, пазаштатны дарадца Святлана Ціхановская ў пытаннях экалогіі, быў з намі на відэасувязі. Трагедыю на ЧАЭС свет шмат у чым пазнаў праз творчасць беларускай пісьменніцы, нобелеўскай лаўрэаткі Святланы Алексеевич. Сюжэты з ейнай кнігі «Чарнобыльская малітва» ляглі ў аснову у тым ліку серыялу «Чарнобыль». Мой калега Алесь Залеўскі адмыслова для гэтага выдання распытаў спадарню Святлану, чаму Чарнобыль дагэтуль не скончыўся для Беларусі і што мы так і не зразумелі. Мы живем в условиях диктатуры, и мы не знаем на самом деле, что с нами происходит. И особенно Чернобыль. Я бы даже сказала, что это полузапретная такая тема. И даже люди умирают, и у них диагнозы инфаркт, инсульт, еще какая-нибудь болезнь, но только не Чернобыль, потому что Чернобыль нами не осмыслен. Мы его не обдумали. Об этом только медики, я бы сказала, пытались. И то в таком
варианте реагирования. Я думаю, что и я этим руководствовалась 40 лет назад, когда писала книгу, что надо оставлять свидетельства, надо писать, что люди говорят. Пусть, как мне сказал один из героев, пусть я не пойму, но вы запишите. Даже если вы не все понимаете, запишите. Может, другие люди будут записывать и не будут умирать так, как я. А ему же оставалось немного жить. Это был вертолетчик, который сбрасывал мешки с песком в реактор. Тогда была такая идея, потом оказалось, что это был не лучший выход из положения. Так что Чернобыль не понят. И мы живем с ним как с незнакомцем, как будто его нету. Но я думаю, за это придется платить, поскольку он очень долго живет. 4-5 человеческих жизней – это самый минимум. І на гэтым ставім кропку ў нашым выданні. Дзякуй за вашу увагу і каментары. І хай наступны тыдзень будзе лепшым, чымся мінулы. Да сустрэчы.